Цела 10-гадовага хлопчыка, які прапаў на заходняй дзвіне ў Полацку, знойдзена каля вёскі Чарнешчына. Па інфармацыі следчага камітэта, 16 чэрвеня дзіця пайшло разам з сябрам лавіць рыбу. Увесь час маці была на сувязі з ім па тэлефоне і была ўпэўнена, што дзеці знаходзяцца разам з бацькам сябра. Аднак, як высветлілася, на рацэ хлопчыкі знаходзіліся адны. У той момант, калі яны пайшлі купацца, аднаго з іх падхапіла цячэнне. Крык аб дапамозе пачуў адзін з рыбакоў, але выратаваць хлопца не паспеў і выклікаў міліцыю. Цела дзіця ўдалося знайсці толькі праз 5 дзён. Трагедія, которая произошла с ребёнком, значит, один из факторов того, что вода была сильно высокая, и мальчик, по всей видимости, не знал, какая там глубина. Само поисковое мероприятие проводилось штатными водолазами Полоцкой спасательной станции. И, к сожалению, с первого раза найти тело погибшего не удалось. И сегодня утром, где-то в районе 9:39 часов, тело мальчика было обнаружено. Это уже, к сожалению, в Витебской области третий случай гибели несовершеннолетнего. Основная причина гибели детей в этом возрасте – это, собственно говоря, недосмотр родителей. Падчас летніх канікул узрастае рызыка для дзяцей трапіць у бяду, калі яна знаходзіцца без нагляду дарослых. Спецыялісты заклікаюць бацькоў больш пільна сачыць за дзецьмі іх месцазнаходжаннем.